Прабачце, калі ласка, па тэхнічных прычынах не было гуку, таму распачынаем яшчэ раз наш дзень духоўнага засяроджання. Паважаныя браты і сёстры у манастве і розных формах апостальскага жыцця ў Беларусі, тыя, хто знаходзіцца тут у святыні, хто, дзякуючы сродкам камунікацыі, далучыўся цяпер да нас. Дарагія вернікі, усе, хто злучаецца у рэжыме онлайн тут і цяпер разам з намі. Сардэчна ўсіх вас вітаю на нашым агульнабеларускім великапостным дню духоўнага засяроджанасці. Мы ўжо амаль што цэлы год жывём у кантэксце пандэміі каронавіруса. Па гэтай прычыне шматлікія запланаваныя мерапрыемствы не адбыліся, і сённяшняе спатканне нарадзілася з патрэбы быць духоўна з'яднаны ў гэты няпросты час і маліцца аб хутчэйшым завяршэнні пандэміі, а таксама даручаць нашы манаскія супольнасці апецы Маці Божай, Маці Касцёла святому Юзафу, а таксама ўсіх тых, хто даручаны нашай душпастырскай апецы. Сённяшняя малітоўная сустрэча складаецца з 3 частак. Праз хвіліну мы распачнём разважанні мукі нашага Пана Езуса Хрыста падчас крыжовага шляху. Затым выслухаем канферэнцыю на тэму святога Юзафа, і пасля на завяршэнне нашага дня засяроджанасці адбудзецца святая Эўхарыстыя у інтэнцыі ўсіх манаскіх супольнасцей у нашай краіне, у інтэнцыі новых пакліканняў, а таксама паспяховага развіцця харызмаў нашых супольнасцей у Беларусі. Жадаю ўсім добрага перажывання нашай малітоўнай сустрэчы. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пане Езу, Ты покликал меня, як колисти апостолов, наследовать Тебе и идти за Тобой. У Евангелии, особливо на крыжовом шляху, Ты даешь мне приклад покоры, любови, послухмяности и інших цнотов, до яких повинны имкнуться Твои учни, особливо консекрованные особы. Ты вучиш мяне мужности и доверу Богу. Таму я хочу пройти гэты крыжовы шлях разом с Тобой, каб навучиться усяму гэтаму от Тебе и стать для іншых знаком Твоей присутности сярод людей. Хай гэтыя разважанні об Твоих святых пакутах принесут милосердность нам и усяму свету. За нас терпела рано, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стацыя першая. Езуса осуджают на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Єсу Христе, Бо раскрывши руку свою, всех отлупил Ты. Покора. Я молкливый и покорный сердцем. Езу, першая цнота, якой Ты хочешь дать мне узор на Твоим крыжовым шляху, гэта покора. Хоць Ты суддзя, які ў канцы свету будзеш судзіць жывых і памерлых, цяпер Ты добраахвотна, як асуджаны, паўстаеш перад чалавечым судом. Ты дазваляеш чалавеку судзіць сябе і выносіць неправамерны прысуд. Ты думаеш не пра тое, каб апраўдаць сябе, а пра тое, каб аддаць славу Айцу і выратаваць страчанае праз грэх чалавецтва.
Ты покорно прымаеш і лжывыя абвінавачванні, а я, твой вучань, не магу прыняць праўду пра сябе. Я апраўдваю сябе, апраўдваю і абараняю не толькі тады, калі пра мяне кажуць хлусню, але нават і тады, калі я чую пра сябе словы непрыемнай для мяне праўды. Езу нявінна асуджаны, дай мне кроплю тваёй пакоры, каб я быў вольны ад чалавечага меркавання, і дазволь мне зразумець, што ісціна прыносіць свабоду. Хай маё сэрца, калі пра мяне дрэнна кажуць, будзе перапоўнена такімі пачуццямі, як твае, калі ты пакорліва і спакойна прыняў абвінаваўчы прысуд. Ty za nas cierpiała trono, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja drugая. Jezus bierze krzyż. Kłaniają się Tobie, Panie Jezu Chryste, Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Любоў. Ніхто не мае большай любові, чым той, хто аддае жыццё сваё за сяброў сваіх. Пане, ты прымаеш крыжовы шлях з любові. Менавіта на крыжовым шляху ты больш за ўсё вучыш мяне, што значыць любіць. Аднойчы ты сказаў мне: «Ідзі за мной». І я прыняў гэты заклік з радасцю, таму што ведаў, што ты любіш мяне, і ўсім сэрцам хацеў адказаць любоўю на тваю любоў. З часам я зразумеў, што любоў праяўляецца ў штодзённым нашэнні на плячах крыжа, у ахвяраванні жыцця для братоў і сясцёр. Я яшчэ вельмі недасканалы ў любові, бо нясу свой крыж незадаволеным і не прымаю з упэўненасцю і прастатой крыжа барацьбы з эгаізмам, крыжа свядомасці ўласных недахопаў і абмежаванняў, крыжа супольнага жыцця, крыжа пакут і хвароб. Езу, напоўні маё сэрца сваёй любоўю, каб яно не баялася жыццёвых цяжкасцяў, але кожны дзень было гатова памерці дзеля сябе і ісці да братоў. Ty za nas cierpiała trono, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja третья. Jezus pierwszy raz padает pod ciężarem krzyża. Kłaniają się Tobie, Panie Jezu Chryste, Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Надзея. Прыйдзіце да мяне ўсе абцяжараныя, і я суцешу вас. Дарагі Езус, змучаны шматлікімі допытамі, катаваннямі і дубцамі, і прыціснуты цяжарам крыжа, ты падаеш на зямлю. Аднак галоўнай прычынай твайго падзення з'яўляецца чалавечы грэх, мой грэх. Можа быць, я калісьці думаў, што кансакраванае жыццё пазбавіць мяне ад спакусаў і грахоў. Цяпер я ведаю, што гэта не так. Мой грэх так гняце цябе, што ты не вытрымліваеш яго вагі і бездапаможна падаеш. Аднак менавіта твая ахвяра прыносіць мне свабоду, раскрывае твае бясконцыя ласкі і заклікае мяне да даверу.
Заўсёды пасля падзення, з даверам дзіцяці, я магу вярнуцца да цябе, і ты не будзеш папракаць мяне ў маіх правінах, але прымеш мяне з радасцю, таму што ты заплаціў вялікую цану за маё вяртанне. Езу, я дзякую табе за тваё падзенне, таму што, дзякуючы яму, у мяне ёсць сілы, каб падняцца кожны раз, калі падаю я. Ty za nas cierpiał od rodu. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 4. Jezus сустракає свою матір. Kłaniają Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Мацярынства. Вось маці твая. Сустрэча з Марыяй на крыжовым шляху была для цябе момантам палягчэння і перадышкі. Хоць гэта і не паменшыла тваіх пакут, але ты шчыра ўзрадаваўся прысутнасці маці. Сярод блюзнерства, ліхаслоўя знайшлася тая, якая шчыра любіць і разумее. Прымаючы з удзячнасцю прысутнасць маці, вучыш мяне, што і я павінен быць маці, бацькам, братам і сястрой для тых, каго я сустракаю, асабліва для тых, якія пакутуюць. Маё кансакраванае жыццё павінна быць плённым. З матчыным клопатам і чуласцю я павінен набліжацца да цябе, які пакутуеш у маіх сёстрах і братах. На жаль, часта нават з тым, з якім я жыву кожны дзень, я не магу яму паказаць сваю братнюю любоў і спагаду. Здаецца, што сваёй абыякавасцю я прычыняю ім пакуты. І замест таго, каб быць маці, станаўлюся катам. Марыя, навучы мяне пераадольваць бар'еры страху, непрыязнасці і эгаізму, несучы палёгку адзінокім, якія пакутаюць, і прыніжаны, у якіх твой сын кліча на дапамогу. Ty za nas cierpiał od rodu. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 5. Симон Циринейчик допомагає місії криш Єсусу. Kłaniają Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Супольнасць. Вы павінны мыць ногі адзін аднаму. На крыжовым шляху ты прымаеш, Пане, дапамогу грэшніка. Ты паказваеш, што хочаш, каб мы жылі ў камуніі з табою і з братамі. Ты хочаш, каб мы дапамагалі табе, ахвотна і без наракання несці крыж, нашых пакут, злучаючы іх з тваімі пакутамі. Ты хочаш, каб мы дапамагалі несці братам іх крыжы. Дарагі Езус, я не злічу, колькі разоў замест таго, каб дапамагаць, я абцяжарваў іншых сваімі праблемамі. Нават у маім найбліжэйшым асяроддзі я часта кіраваўся эгаізмам і самалюбствам, а не духам служэння і самаахвярнасці.
Я прашу Цябе, Езу, за ўсіх кансакраваных асоб, каб яны прынялі Тваё запрашэнне, прыняць удзел у працы для збаўлення свету, несучы палёгку Табе, які прысутнічаеш і пакутуеш для бліжніх. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 6. Weronika wycieraje twarz Jezusu. Kłaniają się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший Богу свою, свет откупил Ты. Мужнасць. Хто прызнаецца да мяне перад людзьмі, да таго прызнаецца і Сын Чалавечы перад анёламі Божымі. Пастава Веранікі вучыць мяне смеласці. Яна не саромеецца і не баіцца наблізіцца да Цябе ў момант Твайго прыніжэння. Не звяртаючы ўвагі на крыклівы натоўп і ўзброеных салдат, яна падыходзіць да Цябе і аказвае простую, аднак надзвычай адважную паслугу. Яна атрымала ўзнагароду. На хусце, якой яна абцірала Твой твар, захаваўся Твой вобраз. Езу, і ў маім сэрцы Ты пакідаеш адбітак свайго твару і увекавечваеш яго кожны раз, калі я смела, нават коштам кпінаў, выбіраю Цябе і адкідваю прывабныя прапановы свету. Калі з любові да Цябе і Твайго Евангелія я іду супраць плыні і супраць ілжывых ідэалогій. Пане, я прашу Цябе аб дары мужнасці, каб дзеля Цябе я быў гатовы на любую ахвяру, нават на ахвяру з жыцця. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 7. Другое падение Jezusa. Kłaniają się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший Богу свою, свет откупил Ты. Барацьба. Царства Нябеснае падвяргаецца гвалту, і яго набываюць гвалтоўныя людзі. Ты больш не ідзеш, а цягнеш нагу за нагой, таму што ты настолькі слабы, што дарога становіцца барацьбой за кожны крок. Урэшце рэшт ты падаеш. Аддаючы Табе сваё жыццё, я не думаў, што мне давядзецца змагацца ні ў адной духоўнай бітве. Каб кожны дзень жыць ідэаламі, якім Ты вучыў і якія мяне аднойчы захапілі. Цяпер я ведаю, за Табой трэба ісці з усім евангельскім радыкалізмам, кожны дзень забываючы пра сябе, бо інакш гэта не шлях за Табой, а толькі ілюзорнае імя вучня. Дарагі Езус, я дзякую Табе за Тваё другое падзенне. Дзякую за тое, што Ты змагаўся за мяне, каб дайсці да канца свайго крыжовага шляху. Дзякуй, што ўклаў у мяне сілу і мужнасць, каб кожны дзень пераадольваў сваю слабасць і спакусу. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste,
служанчень. Kłaniają Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший Богу свою, свет откупил Ты. Навяртанне. Калі вы вытрываеце ў вучэнні маім, вы будзеце сапраўды маімі вучнямі і пазнаеце ісціну, і ісціна вызваліць вас. Жанчыны на крыжовым шляху праявілі да цябе спачуванне, аплакваючы твой лёс. Ты даў ім зразумець, што твае пакуты звязаныя з іх грахамі. Ты хочаш, каб мы не абмяжоўваліся разважаннямі аб тваіх пакутах, але прыносілі плён навяртанне. Пане, Ты ведаеш маё сэрца. Ты ведаеш, што мне патрэбна спачуванне, і я павінен нарэшце шчыра заплакаць над сабой. Я варты жалю, таму што яшчэ не спазнаў праўды аб сабе. Я думаю, што я ў парадку, хоць у маім жыцці так шмат граху, крывадушнасці, адсутнасці любові і даверу. Я не магу скарыстацца тваімі заслугамі. Я настолькі ўпэўнены ў сабе, што нават не заўважаю сваёй нядолі. Прашу, дапамажы зразумець, што словы, якія ты сказаў плачучым жанчынам, таксама звернутыя да мяне. Я прашу цябе, каб я ўбачыў нарэшце сябе і шчыра заплакаў над сабой, горача жадаючы пакаяння. Ty za nas cierpiała drogo. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 9. Третє падіння Ісуса Христа під тяжаром крижа. Kłaniają Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший Богу свою, свет откупил Ты. Цярпенне. Не вы выбралі мяне, але я выбраў вас, каб вы ішлі і прыносілі плён. Ты цярпліва працягваеш свой шлях сярод крыкаў і блюзнерстваў. Цябе штурхаюць, б'юць, і ты зноў падаеш. Ты мог бы нейкім чынам умяшацца сваёй боскай усемагутнасцю. Ты столькі цудаў учыніў для іншых. Аднак цяпер ты для сябе нічога не робіш і, падпарадкоўваючыся толькі сваёй чалавечай прыродзе, даеш мне прыклад цярплівага прыняцця нягод. Тваё чарговае падзенне і рашучасць выканаць сваю місію да канца прымушаюць мяне саромецца. Ты выбраў мяне, каб я ішоў за табой, а я так часта нецярплівы. Я хацеў бы, каб мае намаганні былі заўважаныя. Я хацеў бы бачыць матэрыяльныя плады маёй самаахвярнасці. Гледзячы на цябе, ляжачага на зямлі і пазбаўленага славы, я разумею, што гэта не той плод, які ты меў на ўвазе, калі заклікаў мяне. Ты прагнеш ад мяне пладоў духоўных, часта незаўважаных іншымі, плённага клопату аб збаўленні маім і маіх братоў. Пане, ты столькі перажыў за любові да мяне. Дай мне сілы, каб і я з любові да цябе мог цярпліва пераносіць цяжкасці і нягоды жыцця. Ty za nas cierpiała drogo. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja
Оголение Иисуса. Kłaniają Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший Богу свою, свет откупил Ты. Чистиня. Что выходит з серця чоловіка, то і робить чоловіка нечистим. Пане, Твое життя бедное, стиплое и чистое, зараз выставлено на посмешище и погарду. Своим оголением заденья Ты вучиш меня стиплости, цнотливости и узнагароджування за нечистые грехи, які здійсняються у світі. Ты так само показываешь мне, что хочешь моего сердца неподдельного и щирого. Пане, праз шлюб чистости паводле Твоего узору для будования володарства Божьего. Я одрокся не только от створения власной семьи, але и от усяго нечистого, что могло б отдалить меня от Тебе и зробить неподобным до Тебе. Але я адчуваю шматлікія спакусы, якія хочуць завалодаць маім сэрцам, каб адабраць Тваё ў ім месца, якое прыналежыць толькі Табе. Прашу Цябе, Пане, збаў мяне ад недахопу сціпласці у думках, словах і жестах. Я выракаюся ўсіх формаў крывадушнасці і аддаю Табе ўсё сваё сэрца. Ty za nas cierpiała drogo. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. I Jezus прибывает на крыжа. Kłaniają Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший Богу свою, свет откупил Ты. Паслухмяність. Ежа моя виконать волю того, який послав мяне. Пане, на древе крыжа Ты цалкам аддаеш свою свободу. Ты больш не можаш нават паварушыць рукой. Ты больш не зробіш ні аднаго кроку. Цябе прыбілі цвікамі да крыжа. Толькі Твоё сэрца свабоднае і з'яднанае з воляй Айца. Ты вучыш мяне такой паслухмянасці. Але я занадта прывязаны да сваёй волі. Я шмат разоў адчуваў, як балюча пранізваюць мяне цвікі манаскай паслухмянасці. Аднак, як толькі ў сваім сэрцы даваў на іх згоду і згаджаўся з воляй Божай, я адразу адчуваў, што толькі цяпер па-сапраўднаму вольны. Згода на волю Божую заўсёды прыносіла мне радасць і глыбокі супакой. Пане, на жаль, здаралася шмат разоў, што замест таго, каб падпарадкоўвацца Табе, я быў лянівы і павольны. Аднак я быў поўны бадзёрасці, гатоўнасці, калі гаворка ішла аб тым, каб задаволіць мае жаданні. Пане Езу, нерухомы на дрэве крыжа, я прашу прабачэння і прашу, каб Ты зрабіў маё сэрца свабодным ад уласных ідэй аб маім жыцці. І каб, як і Ты, я быў адданы волі Божай. Ty za nas cierpiała drogo. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Śmierć Pana Jezusa. Kłaniają Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог
раскрывши муку свою, свет откупил ты. Убоства. Якая карысць чалавеку, калі увесь свет атрымае, а сябе страціць? Пане Езу, стаўшы чалавекам, ты стаў убогім і падчас свайго зямнога жыцця вучыў жыць у беднасці. На крыжы ты аддаеш апошняе, што ў цябе засталося, сваё бясцэннае жыццё. Хоць я жыву ва ўбостве, аднак я лёгка прывязваюся да рэчаў, людзей, месцаў. Мне цяжка адарвацца ад уласных ідэй, жаданняў, правоў. Страх страціць іх робіць мяне няшчасным і адымае свабоду, якой я хачу і дзеля якой прысвяціў сваё жыццё Богу. Мае прывязанасці не дазваляюць мне жыць паўнатой евангельскай радасці. Пане Езу, дай мне зразумець, што я пілігрым на гэтай зямлі, што моя радзіма на нябёсах, і ў момант смерці я пакіну ўсё. Я прашу ў цябе сілы, каб я кожны дзень прыкладаў намаганні і адмовіўся ад усяго, што не з'яўляецца табой. Ty zaraz cierpiała trono. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezus zdymає z krzyża. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил ты. Вера. Шчаслівы той, хто ва мне не сумняваецца. Дарагі Езус, як не сумнявацца, калі яны бачаць твоє мёртвае цело? Так многага спадзяваліся. Чалавечая логіка кажа, што з зямлі мёртвых няма вяртання. Аднак ёсць нехта, у кім няма цені сумніву. Гэта твая маці. Хоць яна перапоўнена болем, калі трымае ў абдымках твоё змучанае цела, яна ўсё ж верыць, словам, якія не раз чула ад цябе. Сын чалавечы будзе забіты, але ў трэці дзень воскрэсне. Глыбокая непахісная вера Марыі адкрывае перада мной слабасць і абмежаванасць маёй веры. Калі наступаюць цяжкія часы, я так лёгка паддаюся сумніву і забываю, што ты побач са мной, што ты ведаеш мяне, што ты клапоцішся пра мяне, і што ў свой час ты выканаеш усё, што абяцаў. Марыя, навучы мяне верыць Слову Божаму і ніколі не сумнявацца ў Божых абяцаннях. Ty zaraz cierpiała trono. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Ciało Jezusa Chrysta składają się w grobnicę. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил ты. Вернасць. Той, хто прыкладае руку да плугу і азіраецца назад, не пасуе да Царства Божага. Езу, калі ты памёр, і тваё цела было пакладзена ў магілу, гэта было вялікім выпрабаваннем для тваіх вучняў. На працягу 3 гадоў яны маглі захапляцца тваёй веруючай,
Яны верылі, што ты пасланы Богам Месія. Яны адчувалі сябе ў бяспецы. Зараз, калі ты ў магіле, усё здаецца страчаным. Таксама ў маім жыцці былі цяжкія моманты, калі ўсё, здавалася, вядзе да падзення. Я клікаў цябе, але ты не адказваў. Сёння я лічу гэтыя перажыванні благаслаўлёнымі, таму што, дзякуючы ім, я навучыўся быць верным і спадзявацца не на сябе і свой мімалётны запал, а на тваю ласку. Я прашу цябе, Пане Езу, няхай ніколі не пакідае мяне твая ласка, каб я заставаўся верны табе да канца, так як ты вытрымаў у вернасці айцу і чалавеку аж да крыжа і смерці. Ty za nas cierpiała droga, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Пане, толькі цяпер, калі я прайшоў з табой крыжовы шлях, я бачу, як я яшчэ не падобны да цябе, як далёкі ад ідэалу чалавека, які ўвесь і без астатку павінен быць тваім. Але я ведаю, што ты ўваскрас, жывы, і заўсёды побач са мной, хоць я такі малы і бледны. Праз твае пакуты, смерці і ўваскрасенне ты даў мне вечнае жыццё, і таму ўжо цяпер мяне перапаўняе радасць, што, нягледзячы на маю нявартасць, ты паклікаў мяне да жыцця ў камуніі з табой. Найсвяцейшая Маці, выпрасі мне ласку, каб я заўсёды аддана і з запалам ішоў за сынам тваім, каб я любіў яго больш за ўсё, каб я, не шкадуючы сіл, шукаў збаўлення майго і маіх братоў і сестер. Как отрымать отпуст, помолимся у интенций Świętego Ojca. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, прийди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak łaska wieku Ciebie zawsiody i na wieki wieczne. Amen. Wieru w Boga i cały Wszechmogutnego Stworiciela nieba i ziemi i Jezusa Chrystusa, Syna Jedynego Pana naszego, który z oczata Ducha Świętego narodził się z Dziewy Maryi, zamuczony przy Pąskim Piłacie, ukryżowany, pomiory był pochowany. Zeszł do otchłani na trzeci dzień woskres z pomierłych, uzeszł na nieba, siedzieć praworuch Boga i cały Wszechmogutnego, a tu przyjdzie sądzić żywych i pomierłych. Wieru w Ducha Świętego, święty Kościół katolicki, jedność świętych, odpuszczenie grzechów, uwskrzeszenie ciała, życie wieczne. Amen. Jaki za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad I nami. za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jaki za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. U imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Как
Уважаемые сестры и браты, в монашеском покликании, дорогие браты и сестры у Христе Пану, пропоную вашей увазе конференцию, присвяченную святому Юзефу з нагоды года святого Юзефа, обвешанного папом Францишком, и так само юбилею 150 годов опеки святого Юзефа над повсюдным костелом. Добрый и верный слуга своего Пана. Христос, живое Слово, открывая наши очи и двери наших сердцев, замкненные нашим эгоизмом и ведя на шлях щедрости и солидарности, ускликає Папа Францишек. Свята святого Юзефа у минулым году мы отзначали сярод пандемии, якая примусила нас закрыться в наших помешканнях. Менавіта ў такія моманты мы яшчэ мацней адчулі патрэбу звяртацца да гэтага справядлівага і вернага чалавека, які ведаў, што такое праца, выгнанне, клопат пра заўтрашні дзень, не падаючы духам, усцяж верачы, спадзяючыся на Бога, які даручыў яму асаблівую місію сцерагчы Езуса і Марыю, сям'ю з Назарета, пачаткі новай сям'і, якую Бог даў свету. Папа Францішак у гаміліі, прамоўленай у капліцы святой Марты, нагадаў пра прыкметы святого Юзефа як чалавека канкрэтнага, які можа дакладна і прафесійна выконваць свае абавязкі, але адначасова чалавека, які па-за ягонымі ведамі і кантролем уваходзіць у таямніцу Бога, перад якім скараецца ў паставе адарацыі. У гэтым годзе заахвочвае нас да гэтага таксама важная гадавіна абвяшчэння святого Юзефа апекуном паўсюднага касцёла, якое мела месца 150 гадоў таму, 8 снежня 1870 года па волі благословленного Пія IX. Юзефе, сыне Давидов, не бойся прыняць да сябе Марыю, жонку твою. Гэтыя словы звеставання лагодзяць боязь святого Юзефа, першай асобы, якая з асаблівай інтэнсіўнасцю малітвы, мужа справядлівага. Для святого Юзефа, падобна, як і для Марыі, звеставанне прыносіць змены жыццёвых планаў. Великодушнасць Юзефа схіляе яго прыняць, нягледзячы на боязь і неспакой новае пакліканне. Вось той, хто прагнуў быць мужам і бацькам, цалкам уключаецца ў рэалізацыю Божага закліку, прымаючы дзявоцтва Марыі і бацькоўскае заданне адносна Езуса. Пакора, з якой гэта робіць, не з'яўляецца адмовай ад жыцця, але яго паўнатой, бо Юзеф атрымлівае ўсё, чаго прагнуў, і яшчэ больш, становіцца апекуном святого касцёла. Бачым, што і Юзеф, і Марыя адказваюць пазітыўна на Божае пакліканне, выражанае ў абодвух правільнай малітвы. Не толькі слухаць Божае Слова, але Езус. І сапраўды, менавіта яны аказаліся здольнымі прыняць Хрыста пад дах свайго жыцця, аддацца і даверыцца яму назаўсёды. Іх не спыніў закон ці звычай, які панаваў у той час у грамадстве. Яны не шукалі разумення і падтрымкі ў іншых, на што нават і не маглі разлічваць, але да канца давяралі толькі Богу. Юзеф хацеў аддаліць Марыю, бо ён справядлівы чалавек у адносінах да паслухмянасці праву продкаў, але адначасова справядлівы ў значэнні ціхі, міласэрны і добры. Менавіта гэтыя якасці, умацаваныя Божай ласкай і асветленыя святлом Духа Святога, спрычыніліся да таго, што ён, забываючы пра сябе, пайшоў за голасам Пана, які сам стаўся ягонай узнагародай. Гэта далёкі ўзор таксама для нас, монахаў і монахінь, каб цалкам вучыцца насуперак надзеі, насуперак толькі чалавечай логіцы ісці за Христом. Асабіста для мяне, калі разважаю пра гісторыю збаўлення, то заўсёды малюецца пэўнае падабенства паміж мужам веры старога запавету Абрагамам і мужам веры новага запавету Юзефам. Абрагам паверыў насуперак надзеі,
і не перастаў верыць нават тады, калі дзеля паслухмянасці Богу трэба было ўзняць нож на адзінага сына. Юзаф перад незразумелай таямніцай Марыі адносна зачацця Езуса заглушыў усе сумнівы і паслухаў загад боскага пасланніка. Нават болей за Абрагама павінен быў верыць у тое, што па-чалавечы было не да прыняцця мацярынства дзевы, уцелаўленне Божага Сына. Ці ёсць у мяне, манаха, манахіні, верніка, цалкавітая паслухмянасць Абрагама? Ці ёсць у мяне вера і справядлівасць святога Юзафа? Ці мая малітва з'яўляецца толькі маналогам, а не дыялогам з Богам? Ці магу я пакінуць усё і великадушна пайсці ў невядомае толькі таму, што Бог гэтага хоча? Можа, трэба было б урэшце пакінуць свае нейкія зямныя грахоўныя прывязанасці ці дрэнныя звычкі, бо гэта супярэчыць Божым запаведзям? Варта, не кажу, што трэба, варта, па-чалавечы кажучы, страціць сваё жыццё, каб знайсці яго ў вечнасці. Неаднойчы Бог перад кожным з нас ставіць тое ці іншае заданне, якое не заўсёды зразумелае і здаецца, што нам не па сілах. Пакліканне да святарства, да манаскага жыцця, напэўна, было папярэджана, можа, нават і не адным звеставаннем волі Пана, выражанай у нейкай жыццёвай сітуацыі, у размове з кімсьці, у малітоўным дыялогу з Езусам, у голасе Божым у сэрцы. Неаднойчы звярталіся да Бога: «Пане Божа, будзь са мной, вядзі мяне». І Бог вёў, і цяпер вядзе, і будзе весці. Трэба толькі давяраць яму. Неаднойчы нават насуперак надзеі. Мы не ведаем як, але адчуваем у сэрцы, што Бог вядзе нас. Звернем увагу і скажам некалькі слоў таксама пра культ святога Юзафа ў касцёле. Культ святога Юзафа стварае частку нашай хрысціянскай фармацыі, нашай традыцыі і культуры. Мы настолькі прывыклі змяшчаць святога Юзафа побач з Езусам і Марыяй, што нам здаецца, касцёл заўсёды прыпісваў гэтаму святому, які жыў у такой сціслай блізкасці з таямніцай уцелаўлення, годнасці, пашану, які мы звычайна яго адорваем. Насамрэч, гэта не так. У першым тысячагоддзі ёсць шмат слядоў тэалагічнай рэфлексіі на тэму святога Юзафа, а перш за ўсё на тэму асаблівай пашаны ягонай асобы. Набажэнства да святога Юзафа развінецца толькі дзякуючы росквіту жабрачых ордэнаў. Апрача французскага тэолага Жана Герсона, вырашальны ўклад у гэтай справе ўнеслі асабліва францішканцы і кармеліты. Старажытная літургія ушаноўвае святога Юзафа ў якасці першага з ягоных сучаснікаў у Назарэце, які, дзякуючы Божай мудрасці, быў выбраны абраннікам дзевы, каб Сын Божы мог прыйсці ў свет годна і ў таямніцы. Кармеліцкія прапаведнікі сцвярджаюць, што так як Панна Марыя зачала уцелаўлёнае слова ва ўлонні праз дзеянне Духа Святога, так святы Юзаф за справай Духа зачаў у сузіранні Хрыста ў сваёй душы, стаючыся бацькам Езуса на гэтай зямлі. Літургія цэлебравала шлюбнае з'яднанне Юзафа з дзевай і сузірае яго як вартаўніка яе дзявоцтва і жыцця уцелаўлёнага Божага Сына. З тыповай уражлівасцю кантэмпляцыйнага харызмату Кармелю старажытная літургія цэлебруе чыстасць святога Юзафа ў аспекце гатоўнасці і адкрытасці на Бога, што чыніць магчымым прыняцце таямніцы ўцелаўлення. Прасякнутая гэтай літургічнай духоўнасцю, святая Марыя Магдалена де Паццы прызнае апеку святога Юзафа наступствам цноты чыстасці. Піша так: «Чыстасць святога Юзафа сустракаецца ў раі з чыстасцю Марыі. Таму ў гэтым багацці бляску, якое перадаюць сабе ўзаемна, здаецца, калі так можна сказаць, чыстасць Юзафа спрыяе, што чыстасць дзевы
здаецца значна больш яскравай і цудоўнай. Святы Юзаф стаіць сярод Езуса і Марыі, быццам зяючая зорка, і асабліва клапоціцца пра наш кляштар, каб заўсёды быў пад апекай Марыі Дзевы. Сыходзячы са сказанага, можам смела сцвердзіць, што заключэнне новага запавету з чалавекам залежала ад паставы Марыі, але ж і ў такой жа ступені ад святога Юзафа. Сталася так, што Бог даверыўся гэтаму чалавеку, падобна зрэшты і Марыя, якая знайшла ў Юзафе таго, хто не толькі хоча выратаваць яе жыццё, але таго, хто заўсёды будзе клапаціцца пра яе і дзіця, чытаем у апостольскім лісце папы Францішка Патріс Корды. Святы Юзаф у старажытнай літургіі Кармелю прадстаўляецца ў якасці абранніка Марыі, з'яднаны з ёй у сапраўдным сужанстве, у якім ягоны аўтарытэт мужа, апекуна і айца праяўляецца ў выключным служэнні. Больш таго, святы Юзаф сузіраецца ў паслухмянасці Богу. Ён чалавек справядлівы, годны гаспадар у доме свайго пана, якому даручана заданне даць дзіцятку Езусу боскае імя, аб'яўленае анёлам. Чынячы гэта, святы Юзаф з'яўляецца тым, хто першым абвяшчае, што ў дзіцяці з Назарэта Бог нас збаўляе. У старажытнай літургіі у постаці святога Юзафа змяшчаецца кампендый духоўнасці. Перш за ўсё, гэта з'яднанне з Марыяй. І трэцяе, таму святы Юзаф ушаноўваецца як люстэрка містычнага жыцця ў Богу. Спадкаемца інтэнсіўнай пабожнасці, прысвечанай святому Юзафу ў Кармелі, святая Тэрэза ад Езуса Авільская, будзе распаўсюджваць гэтую традыцыю з вялікай карысцю для ўсяго касцёла. Сапраўды, нельга запярэчыць, што больш за іншых святая Тэрэза ад Езуса учыніла з культу святога Юзафа адзін з элементаў, характарыстычных пабожнасці і духоўнаму абліччу касцёла. Сустрэча з святым Юзафам мела месца ў адзін з найцяжэйшых перыядаў яе жыцця. Тэрэзе было каля 25 гадоў. Яна перажывае працяглую і балючую хваробу, лячэнне якой зямнымі лекарамі аказалася не толькі безвыніковым, але і шкодным. Яна была паралізаваная і вычарпаная фізічна і псіхічна. Адчувае, што не мае каля сябе ніякай дзейснай дапамогі, і менавіта ў гэты момант, кіруючыся унутранай інтуіцыяй, звяртаецца да святога Юзафа як да свайго айца і апекуна, піша ў кнізе «Жыцця Тэрэза». Сапраўды, такім ён будзе да канца яе жыцця. Не будзе ніякай сітуацыі, у якой бы ён яе не падтрымаў, выконваючы адносна яе і яе справы ролю вартаўніка і апекуна. З гэтага прыватнага вопыту набажэнства святога Юзафа стане характарыстычнай рысай усёй тэрэзіянскай рэформы, сканцэнтраванай на сяброўстве з Езусам Хрыстом. Так як святы Юзаф адчуваў над адносінамі паміж Марыяй і Езусам, абараняючы іх ад знешніх пагрозаў і вартуючы іх дом, таксама адчувае і над Кармелем, і над усім касцёлам, і над усёй манаскай сям'ёй паўсюднага касцёла. Менавіта святы Юзаф з'яўляецца не толькі апекуном, але таксама настаўнікам для тых, хто практыкуе малітву, піша Тэрэза, бо ніхто не ведае лепш за яго, як жыць у глыбокай еднасці з Езусам і Марыяй, праводзячы з імі столькі гадоў і робячы магчымым існаванне сям'і з Назарэта. Таму нічога дзіўнага, што 10 з 15 кармеляў, заснаваных непасрэдна Тэрэзай, носяць тытул святога Юзафа. Святы настолькі моцна прысутны ў фундатарскай дзейнасці Тэрэзы, якая ў сваіх падарожжах заўсёды возіць з сабой фігурку святога Юзафа. Сёстры і браты, нездарма папа Францішак абвясціў год святога Юзафа, звязаўшы яго таксама з годам сям'і, каб прыпомніць нам пра вялікія пакліканні Божыя ў нашым жыцці, якімі з'яўляюцца бацькоўства і вернасць у жыцці, прысвечаным Богу. Што можа сказаць святы Юзаф сённяшняму свету,
сучасному чалавеку і кожнаму з нас. Напэўна, тое, што ў кожнай жыццёвай сітуацыі можна бязмежна даверыцца Пану Богу. Таксама і тое, што быць мужчынам, мужам, бацькам, гэта перш за ўсё клапаціцца, быць адказным, што любіць – гэта даваць самога сябе дзень за днём, даваць сваю працу, апеку і прысвячэнне. Таксама тое, што не той з'яўляецца вялікім чалавекам, хто шмат і прыгожа гаворыць, але той, хто ціха і без вялікага рэзанансу умее чыніць дабро. Святы Юзаф паказвае нам усім сваім жыццём, што азначае насамрэч любіць Пана Бога, чым насамрэч ёсць служэнне. І ўрэшце, спаглядаючы на святога Юзафа, заўважаем, як моцна ён не пасуе да сённяшняга свету, а дакладней кажучы, да тых узораў, якія сучасны свет ставіць перад намі. Як жа нам сёння патрэбныя такія людзі, як святы Юзаф, людзі, якія не шукаюць гонараў і пасад, а сваё жыццё і жыццёвае заданне трактуюць як служэнне. Сёстры і браты, калі свет змагаецца з COVID-19, лучымся ў малітве за медыцынскіх работнікаў, за вучоных і даследчыкаў, за тых, хто паў ахвярамі вірусу, а таксама за сем'і, што аплакваюць сёння страту сваіх блізкіх. Няхай наш апякун, святы Юзаф, сцеражэ кожнага з нас і з чулай любоўю Бога распасцірае сваю апеку над усім светам. Аддайма Езусу тут і цяпер наш лёс, каб тое, што ў нас ёсць ціхае, міласэрнае і добрае, Ён памножыў і ўмацаваў сваёй ласкай. Не бойся, браце, не бойся, сястра, выплыві на глыбіню, бо пры табе ёсць Хрыстус. Нанова адкажы так і прымі сваё пакліканне, не бойся, бо яно ад Духа Святого. Прапаную на заканчэнне нашай канферэнцыі даручыць апецы святога Юзафа касцёл у Беларусі, нашу родную бацькаўшчыну, таксама ўсе манаскія супольнасці, якія працуюць у нашай краіне, ўсе тыя інтэнцыі, якія носім у нашых сэрцах словамі малітвы да святога Юзафа. У Цябе, святы Юзефе, шукаем мы паратунку ў нашай нядолі, звяртаючыся па дапамогу да Тваёй найсвяцейшай абранніцы, Дзевы Марыі, мы з даверам просім таксама Тваёй апекі. Праз любоў, якая яднала Цябе з найсвяцейшай Багародзіцай, і праз Тваю айцоўскую апеку, якой Ты акуляў Езуса ў дзяцінстве, пакорна просім, глянь ласкава на спадчыну, якую Езус Христус здабыў крывёю сваёй, і сваім магутным заступніцтвам дапамажы ў патрэбах нашых. Прадбач Ты апякуне сям'і Божай, апякуйся абраным патомствам Езуса Христа. Адхілі ад нас, мілы Ойча, усялякія памылкі і спакусы. Магутны наш абаронца, прыйдзі да нас ласкава з нябеснай дапамогаю у гэтым змаганні з сіламі цемры, як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божы ад варожых нападаў і усялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнай апекай, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёй дапамогай падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амінь.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры в монастыре, Святый Отец Папа Франтишек в своем послании на Великий пост запрошает нас обновить нашу веру, черпать живую воду надеи и так само приймати з відкритим серцем Божую любов, яка робить нас братами і сестрами у Христі. Нехай же наш шлях отречення і убоства, праз які вражається наш пост, наш позірк і жести, повні любові до терпячого, і наша синовська розмова з Богом Отцом причиниться і допомогуть нам у штоденності і в нашому служенні жити живою вірою, моцной надеей и действенной любовью. А на початку этой святой Евхаристии вызнаем перед Богом, что мы грешные, как мы годно могли скласть эту наисвятейшую охвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты наказал нам утаймовать тело, как вылечить душу. Дай, просим, как мы могли позбегнуть усялякого греху и верно триматься заповедями Твоей любови. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Даніеля. О Пане, Боже далекий і грозний, який заховуєш заповіт і милосердність до тих, хто любить Тебе і виконує Твої заповіді. Ми згрішили, учинили беззаконие, поступили несправедливо, узбунтовалися і одошли від заповідей Твоїх і постановок. Ми не слухалися пророків, слугов Твоїх, які у Твоє ім'я промовляли до наших королів і наших проводирів, до наших отців і всього народа країни. У Тебе, Пане, справедливість, а у нас сором на обличчі, як сьогодні у юдеїв, жихарів Єрусалима, і у всього Ти прогнав їх за невірності, якою допустили відносно Тебе, отців наших, бо ми згрішили перед Тобою. А у Пана Бога нашого милосердність і пробачення, бо ми збунтувалися супроть Його, і не слухалися голосу Пана Бога нашого, як поступати поводле Ягоних законів, які Він дав нам праз пророків, слугов своїх. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Не роби нам, Пане, поводле грехов
обличчя Твоего стогнание вязня, могутностью плеча Своего заховая суджених на смерть. А мы, народ Твой, речки Твои паши, будем вечно Тебе славить, и с поколения в поколение вещать Твою хвалу. Не роби нам, Пане, погодле грехов наших. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Слови Твої, Пане, есть духом и життям, Ти маєш слави вічного життя. Хвала Тобі, Слово Божие. Pan z wami i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Chwała Tobie, Panie. W той czas Jezus skazał swoim uczniom: Будьте милосердными, jak i Ojciec Wasz miłosierny. Nie sądzicie i nie będą sądzić was. Nie osądzajcie i nie będą osądzać was. Probaczajcie i probaczać wam. Dawajcie i będzie dadzena wam. Mierу добрую, утиснутую, утрещенную, и зверхом отсыплють вам у подол ваш. Бо якою мерою меряєте, такой і вам буде адмірана. Гэта слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Дорогие браты и сестры, у монастырі, в монастырському житті тут собрані, але так само всі, хто з нами злучається духовно, завжди підкреслюю, що удзельнічаць в трансляції потребує більше віри, тому що не тільки фізично присутна, а чоловік має бути духовно присутний, а затим більше рупливості прикладає до того, щоб засяродитися, каб стаць присутним там, де відбувається найсвятейша ахвяра в гэтым моменте. Хочу распачаць от такой думки. Она, конечно, не революційна, она не будет открывать новые континенты, консекрованное життя. Тим не менш, она стоїть у початку. Кожне з нас консекрованих, хто удзельнічае в сённяшнім дні, меў такі момант, калі пачуў голас Пана Бога і пайшоў за гэтым голасам. Можа, это не быў один раз, можа, это было много разоў на працягу нашага жыцця кансекраванага. Тым не менш, Бог паклікаў нас. Як кажа вітакансекрата, гэта надало напрамак усяму нашаму жыццю. Ісці за ім, становіцца ягоным вучням і дазволіць, каб ён мяне высылаў. Быць разам з Езусам Христом – это означае рэчаіснасць, што для вучня гарызонтам ягоным ёсць спіна настаўніка. Не ісці побач з ім, не выбегаць наперад, толькі ісці за сваім настаўнікам. Да таго мы пакліканыя, і такі мае напрамак наше жыццё. Некалі двух юнакоў шумілі на там, дзе паслугоўваю, взяло мяне такую, скажем так, выпраўленчую размову. Два руплівца такія. І размова была дастаткова доўгая, але змест быў больш-менш такі, што калі ты монах, то маеш круціцца, вярцецца, нешта ўвесь час рабіць, і тады твоё монаскае жыццё мае сэнс. Конечно, у мяне быў потым крызіс, бо сапраўды я так задумваўся, а што я раблю тады? Ну, шумілі на шмат вялікага поля дзеяння не знойдзеш.
як би сказати, такий продуктивізм напрамак канцэкраванага жыцця. Аднак жа, гэта ёсць памылковае меркаванне. Таму што, калі мы толькі будзем звяртаць на тое, што мы робім, то можа быць дайсці да того моманту, што я ўжо адсуну на бок гэту рэчаіснасць быць Езусам, і пачнецца крызіс і духовны адыход. Спачатку сэрцам, а потом реальны. Прыкладам ёсць гэтыя ўсе натоўпы, которые хадзілі за панам Езусам і не стварылі глыбокіх адносінаў з ім. Яны адыходзяць. На Кальварыі асталася только невялікая колькасць верных Езусу Христу. Які ёсць Езус, за якім ідзем? Ён з'яўляецца вобразам нябачнага Бога, кажа святы Павел, адлюстраваннем славы Айца. Адлюстраваннем звязана з словом люстэрка. Паглядзі в люстэрка і пабачыш там, самой сябе, але Езус Христос ёсць адлюстраваннем Айца. І такое ёсць наше пакліканне быць з Езусам, гэта ставацца ўсё больш адлюстраваннем Айца. Ёсць в этапе развіцця чалавека з 3 до 7 год такі перыяд, называны гады казляня, век козёлка. Калі чалавек тупае нагамі, ёсць другі вредны, незносны, невыносны, але адначасова дзіця вельмі уважліва назірае за бацькамі і наследуе бацькам. І тады дзяўчынкі апранаюць абутак мамы, красяцца, там бусы напранаюць. Сын пачынае глядзець на тату, як нам прыбівае нешта гваздзямі, пробуе таксама рабіць як тата. Быць як Айцец, в нас гэта ўсё впісана. Кансекраваная асоба, Айцец, брат, сястра, так нас называюць. І гэта мае быць істота нашая. Калі кажуць пра мяне Айцец, брат, сястра, то я сапраўды маю ўсё больш стацца гэтым словам, которое мяне выражае, рэчаіснасцю. Будьце як Айцец ваш, міласэрнымі. Пакліканне быць як Айцец міласэрнымі адносіцца найперш заўсёды да маёй супольнасці, в якой я жыву на кожны дзень. Наше першае асяроддзе, куды кліча пан Езус, гэта ёсць супольнасць. Думаю, калі мы возьмем нашы канстытуцыі, рэгулы, статуты, то знойдзем там у супольнасці і праз супольнасць реалізуем наше пакліканне, наше пасланніцтва. Затым быць міласэрнымі як Айцец найперш скіравана да нашай супольнасці. Лягчэй быць звонку міласэрнымі. Як-то калі паслугоўваем, то выйдзем, улыбаемся і все такое. А калі ўжо вяртаемся, ёсць складаней, бо нейкія ёсць заўсёды дома цёркі, можна так сказаць. Але адначасова ведаем, што любоў міласэрная не можа быць толькі на экспарт. Уявіце сабе такую сітуацыю, вельмі папулярная. Жонка апранаецца прыгожа, робіць макіяж, прычесон, так, і толькі тады, калі выходзяць вонкі куды-небудзь, або маюць прыйсці госці. А, напрыклад, яе папулярнае праненне халат і бігудзі. На штодзень. Мужчына, калі прыходзяць госці або нехта чужым дзецям можа звярнуць увагу, што добра зрабіў, а сваім не будзе звяртаць або камплімент для сваёй жонкі не зробіць, мы адчуваем, што гэта не зусім у парадку. Любоў не можа быць на экспарт. Перш за ўсё, мае быць скіраваная да маёй супольнасці, дзе я жыву. Міласэрнасць мае быць в манаскай супольнасці.
И мы покликаны становиться образом, адлюстрованием Отца милосердного, до брата, сестры, з якою я живу на кожний день, і который носить той самий монаший хабіт. Нехай Дух Святий, брати і сестри, автор нашого покликання, автор нашого духовного життя, дасть нам в очі, в уші, в усни, долоні і ноги милосердні, і учинить наше серце милосердне. Перш за все, до наших братів, з якими разом йдемо за плечима нашого наставника. Amen. Праз Єсуса Христа, який відкрив нам Божу милосердність, з удячністю знесем до Бога Отця наші супольні молитви і просьби. Молимся за Святий Костел, как Он обвещал верникам таємницю Божої любові і милосердності. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за тих, хто у гэты час удзельнічае у великапостных рэкалекцыях, каб нанова адкрылі ў сабе Божыя дары, атрыманыя падчас хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых, каб яны сваё цярпенне ядналі з ахвярай Хрыста дзеля збаўлення свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ахвяраў стыхійных бедстваў, каб яны атрымалі адпаведную дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об новых и святых покликаниях до наших супольностей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Доверяем Божьей милосердности померлых з наших супольностей, тих, які близькі нашому серцю, які этой молитвы нашей потребують. Вечный odpoczynek дай им, Пане. А святло вечное нехай им светить. Нехай odpoczywają в упокое вечным. Amen. Молимся за нашу країну, за Білорусь, об духопокаянні для нашого народу, об справедливості і правді, визволення в'язнів. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся так само о потрібних ласках для медиків. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. І молимся за нас, удельників гэтай святой мши, каб ми щоденно дякували Богу за отримані ласки і за наше покликання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ти закликаєш нас до навертання і переміни життя. Вислухай наші молитви і учини, каб, слухаючи Твоєго Сина, ми вірно наслідували Його, який з Тобою живе і владарить, праз усі віки вічні. Amen. Ласки крылья
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийняв ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже святый, ласкаво выслухай наши просьбы, и зрави вольными от земных спокусов Твоих верны, яким даешь уделу небесных таямницах, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. зносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ты ласкава дазваляеш Твоим верным з ачышчаною душою штогод радасна чакаць велікодных святаў, каб праз шчырую малітву і ўчынкі міласэрнасці, а таксама праз удзел у сакраментах адраджэння яны дасягнулі паўнаты ласкі дзяцей Божых. Таму з анёламі і арханёламі і ўсімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы: Святый, святый, святый Бог, Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит с меня Пана, Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўшую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыцця, з падзякою складаем Табе гэту жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе.
Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Богородицей Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками и усими святыми, про заступництво яких мы спадзеемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які перебывае на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табой. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі валадарства Твоё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкав, сгодно с Твоей волей, одари И с Духом Твоим. передайте ближнему знак супокоя. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не варты,
каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Сердца Иисуса стискает туга, страх пред очима стоит, бедає доброю болю гайца, померти ему как нам жить. Я помираю за тебе, мой человече. Я помираю за любовь, как ты о милости и счастье можешь вечно. Льется сегодня моя кровь, корона стерня трясина в руках, прялки, тумаки, здек и боль. Цвіки ўжо рыхтуюць і воцат нясуць, праз момант Збавителя распнуць. Я помираю за тебе, мой человече. Я помираю за любовь, как ты о милости и счастье можешь вечно. Льется сегодня моя кровь, я помираю за тебя, мой человече. Я помираю за любовь, как ты о милости и счастье можешь вечно. Льется сегодня моя кровь. Молимся. Милосердный Боже, нехай гэтая святая коммуния очистить нас от правинов наших и зробить удельниками небесной радости. Праз Христа Пана нашего. Дорогие браты и сестры в монастыре, наприкінці этой святой Евхаристии, нашего дня духовной засяроджености, хотелось показать словы удячности всем тем, кто молился разом с нами, кожному брату и сестры в монастырском житті. В першу чергу керую, конечно, слово удячности ксензу Продушу этой парафии, яка нас тут приняла, так само господару Віталію Полінєвському за технічне абсталяванне, падрыхтаванае разом в супрацоўніцтве з Католік Бай, дзякуючы якім сённяшняя малітоўная сустрэча транслировалася в режиме онлайн. Дякую таксама сардэчна прадстаўнікам Рады манасцкіх супольнасцяў Беларусі за падрыхтоўку, правядзенне сённяшняй сустрэчы. Асаблівым чынам дзякую сестры Тацяне Касабуцкай за падрыхтоўку і правядзенне крыжовага шляху. Дзякую таксама шчыра айцу кармеліту Юрію Кулаю за канферэнцыю, якую ён прыблізіў нам постаць святога Юзафа, указаў яго галоўныя якасці і паставіў нам як прыклад для кожнай кансакраванай асобы. Таксама дзякую
казнадзею нашай сённяшняй сустрэчы, ксяндзу Андрэю Юхневічу, за прамоўленае Божае Слова, у якім ён разгарнуў тэматыку паклікання, але і такой пэўнай штодзённасці ў нашым манаскім жыцці. Дзякую за гэта, няхай Бог адудзячыць кожнаму з вас за тую духоўную мудрасць, якой падзяліліся сёння з намі. За музычнае афармленне сённяшняе спатканне хочацца падзякаваць таксама сястры Марцеліне і спадарыне Вользе Красільшчыкавай. І ўсім яшчэ раз дзякую і жадаю радаснага перажывання ў пану свайго паклікання да манаскага жыцця, каб мы сапраўды кожны з нас у штодзённым жыцці былі сапраўднымі сведкамі ягонай любові. А цяпер прыміце Божае благасловенне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу.